Францішак Багушевіч і Тарас Шаўчэнка. Два геніі, якія ўсё жыццё пісалі свае галоўныя творы. Беларускі народ і ўкраінскі народ. Вынайсці ў славе цэлыя народы, бо па вялікім рахунку так і было, справа даволі няпростая. Таму жыццё абодвух не было з лёгкіх, а нагадвала хутчэй паступовае прынясенне сябе ў ахвяру чамусьці большаму, яшчэ невядомаму, недасяжнаму. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю, трызуб і пагоня. Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі. Ані беларусы, ані украінцы на той момант, а я кажу пра 19 стагоддзе, не мелі сваёй дзяржаўнасці. Гэта была суцэльная расійская імперыя, якая ставілася да іншых этнасаў у лепшым выпадку пагардліва, а ў горшым рэзка негатыўна і рэпрэсіўна. Быў яшчэ кейс украінскай Галічыны, якая ўваходзіла ў склад аўстра-венгерскай імперыі, але пра яго мы пагаворым іншым разам. А яшчэ быў польскі фактар. Палякі страцілі сваю дзяржаўнасць у выніку падзелу Рэчы Паспалітай зусім тады нядаўна, але ўсё ж спрабавалі культурна дамінаваць што ў Беларусі, што ва ўкраіне. І сітуацыя складвалася, мякка кажучы, неспрыяльная. Дзіцячыя гады Багушевіча прайшлі ў родавым маёнтку на Ашмяншчыне, дзе хлопец пастаянна круціўся сярод сялян. Ён дакладна ведаў іх звычаі, песні, традыцыі. Потым ён вучыўся ў Віленскай гімназіі, пасля ў Пецярбургскім універсітэце. Вярнуўшыся на радзіму, працаваў вясковым настаўнікам. Але калі грымнула навальніца 1863 году, ён далучыўся да паўстанцаў, быў паранены ў баі ў Аўгустоўскай пушчы і пасля чаго быў змушаны хавацца. І так ён апынуўся ва ўкраіне. Сістэма вышыку ў імперыі тады не была ідэальнай, таму былых паўстанцаў часам ратавала, як бы мы зараз сказалі, рэлакацыя. Ты нікога не ведаеш, цябе таксама. У Нежыне Багушевіч атрымаў юрыдычную адукацыю, служыў у Чарнігаве, ў Канатопе, а праз 20 год, у 1883 вярнуўся ў Вільню, бо па смерці Александра II была абвешчаная амністыя для паўстанцаў. Тут ён працаваў як мужыцкі адвакат, баронячы непісьменных сялян, слухаючы гісторыі, крыўды. І гэтыя самыя крыўды ён укладаў у свае творы. Памёр у маёнтку Кушляны, так і не стаўшы пры жыцці заможным, паспяховым літаратарам. Шаўчэнка ж нарадзіўся на Звянігарачыне пад Кіевам у сям'і прыгонных сялянаў. Ён чумакаваў, вазіў соль на валах разам з бацькам. Пісаць навучыўся ў вясковага дзяка, які яго лупцаваў, маляваць у вясковых мастакоў. Ягонае жыццё крута памяняў памешчык нямецкага паходжання Энгельгард, які вазіў хлопца з сабою ў Вільню, Пецярбург, знаёмячы з мастацтвам, з высокай культурай. Энгельгард папросту хацеў зрабіць Шаўчэнку сваім прыгонным мастаком. Але потым Тараса выкупілі сябры, расійскія мастакі. І ўрэшце ён скончыў Пецярбургскую акадэмію мастацтваў, ды ўліўся ў тагачасны сталічны бамонд. Ён пісаў, маляваў, выдаваўся, вандраваў, але пасля быў арышт. Удзел Шаўчэнкі ў апальным кіева-мефодіеўскім таварыстве жандары так і не давялі, але хапіла адных толькі вершаў. Ды так хапіла, што Мікалай I палічыў паэта ўласным ворагам. Ягоныя кнігі былі забароненыя, а самога Шаўчэнку аддалі ў рэкруты, ў салдаты, куды падалей, ажно пад Арэнбург. Салдацкая служба тады мала чым адрознівалася ад катаргі, а казарма ад каземату. Далей была штодзённая муштра, забарона пісаць, маляваць, аральская экспедыцыя, другі арышт, зноўку высылка і пастаянныя мары пра ўкраіну. Шаўчэнка ўрэшце вырваўся з імперскіх кайданаў, але памёр усё адно ў Пецярбургу і толькі пазней быў перапахаваны ў Каневе пад Кіевам. Кожнае параўнанне літаратараў ці іх твораў, канешне, будзе недасканалым. Але тым не менш, падабенстваў больш, чым багата. Шаўчэнка неаднойчы праязджаў праз Беларусь. Ён ведаў яе людзей, знаёміўся з нашымі землякамі ў Пецярбургу ды ў высылцы. Багушевіч добра ведаў Украіну, бо жыў там. Там ён пачуў творы Шаўчэнкі, якія на той момант былі ўжо шырока распаўсюджаныя. Асабіста, на жаль, яны не маглі быць знаёмыя, бо Шаўчэнка памёр у 1861, акурат у год скасавання прыгоннага права, за 2 гады да паўстання Каліноўскага, у якім Багушевіч паспеў паўдзельнічаць. Але давайце глянем на назвы праграмных зборнікаў паэтаў. У Шаўчэнкі гэта Кабзар,
то бок вандроўны музыка, які грае на кабзе, бандуры ці колавай ліры. А ў Багушевіча дудка беларуская і смык беларускі. Наогул, вобраз вандроўнага музыкі, найчасцей лірніка ці гусляра, сустракаецца і тут, і там, і ў беларускай, і украінскай літаратуры, як штосьці такое містычнае, як старадаўняе боства, якое ведае таямніцы гэтага і таго свету, да якога лепш прыслухоўвацца, чым пагарджаць ім. Шаўчэнка і Багушевіч, як літаратары, увесь час былі на нелегальным ці паўлегальным становішчы. Шаўчэнку судзілі за вершы, ягоныя кнігі забаранялі як шкодныя і антыдзяржаўныя, а кнігі Багушевіча выдаваліся ў Кракаве, іх нелегальна вазілі праз мяжу. Цікава, што кантрабандай Багушевічавай дудкі беларускай займаўся нават малады Юзеф Пілсудскі. Зрэшты, ці можа вялікая нацыятворчая літаратура нарадзіцца легальна на нашых землях? Я думаю, наўрад ці. Нягледзячы на ўсе забароны і перашкоды, Шаўчэнка і Багушевіч сталі народнымі паэтамі, як бы пафасна гэта не гучала. А што гэта значыць? Гэта значыць, што непісьменныя сяляне завучвалі іх на памяць. Цяжка паверыць, але Шаўчэнкава «Равета стогне Дніпр шырокі» з паэмы Гайдамакі расійскія этнографы запісвалі на поўдні Беларусі як народную песню. Змітрок Бядуля ўзгадываў, што ўпершыню пачуў гэты фрагмент у дзяцінстве ад непісьменнай сялянскай дзяўчыны. З урыўкамі Багушевіча тое самае. Да 1920-х сяляне на Віленшчыне карысталіся ягонымі цытатамі, а Алесь Гарун ведаў усю дудку беларускую на памяць, як святое пісьмо ці як малітву. У савецкі час вобразы Багушевіча і Шаўчэнкі старанна перарабляліся, замыльваліся, бо схаваць іх цалкам было зразумела немагчыма. З іх рабілі паэтаў-дэмакратаў, абаронцаў сялянства і малодшых братоў рускіх літаратараў, перакрэсліваючы нацыянальны фактар. Але было позна, бо зерне, пасеянае абодвума класікамі, узышло. Іх наступнікамі былі Янка Купала, Іван Франко, цётка і Леся Украінка, Максім Богданович і Александр Олесь і шматлікія іншыя, бо нішто не можа спыніць ідэю, час якой прыспеў. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як у онлайне, так і офлайне, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, распавядайце сябрам, знаёмым, будзьма разам з сапраўднай гісторыяй, будзьма разам з Украінай.